гічная навіна прыйшла на бярэдадні з ббраінскага раа пры выкананні задач па ахове дзяржаўнай граніцы патанулі двое супрацоўнікаўрое паграннічнікаў неслі службу ў складаных умовах у пойме д дняпра яржант-трактнік рухаўся па ўсталяваным маршруце абыходзіў вялікі разліў аднак праваліўся падлётго аператыўна спрабаваў выратаваць афіцэр і адправіў на сушувайскоўца тэрміновай службы Аднакк таўшчыня лёду аказалася няздольнай вытрымаць вагу двух узброеных людзей у поўнай экіпіроўцы. Усе намаганні аказаліся мартнымі. Абодва пагранічнікі пайшлі пад ваду і патаулі. Мы выказваем спачуванне родным загінулых.